Доходы беларусаў паскорылі свой рост, а польскія візавыя цэнтры больш не працуюць з прыёмам дакументаў праз кур'ераў. Замест адсутнага абвінавачанага віну па палітычнай справе прызнаў яго адвакат. У Літве застралі набытыя беларусамі машыны. Беларускіх школьнікаў навучаюць дапытваць і абшукваць, а падзеі 2020 года цяпер вызначаныя як дзяржаўны пераварот. Каля 20 дзяцей трапілі ў бальніцу з падазрэннем на шаленства. Добры вечар, у эфіры Белньюз. У студыі журналіст Уладзімір Лапцевіч. Аб падзеях у Беларусі і вакол яе ўжо праз некалькі секунд. Падпішыцеся на наш канал, каб заўсёды быць у курсе апошніх беларускіх навін. У Беларусі 6-й месяц запар расце сярэдні рэальны заробак, а ў ліпені гэты рост яшчэ і паскорыўся. Паводле аналітыкаў Еўразійскага банка развіцця рэальная заработная плата вырасла на 15,4% ў ліпені 2024 года у параўнанні з леташнім ліпенем. У чэрвені аналагічны паказчык склаў 11,2%. Ліпеньскі рост заробкаў меў самы высокі тэмп ад кастрычніка 2023 года. Аплата працы ў намінальным выражэнні расце на фоне высокага попыту з боку кампаній на працоўныя рэсурсы, а таксама павелічэнне надбавак асобным катэгорыям работнікаў бюджэтнай сферы, што падтрымлівае пашырэнне спажывецкага попыту ў эканоміцы. Нагадаю, што ў ліпені, згодна афіцыйных звестак, сярэдняя заработная плата да выліку падаткаў перавысіла 2355 рублёў. Прыём візавых заяў у польскія візавыя цэнтры праз кур'ера спынены. Такое новаўвядзенне пачала дзейнічаць ад 1 верасня. Згодна паведамлення кампаніі VFS Global, усім заяўнікам, за выключэннем непаўналетніх дзяцей, неабходна асабіста падаваць заявы ў візавыя цэнтры Польшчы. О прычынах такіх змен кампанія не паведамляе. Апошнім часам правілы падачы дакументаў у гэтыя візавыя цэнтры часта змяняліся. Так была зменена сістэма рэгістрацыі ў Мінску, Гомелі і Магілёве пры падачы на візу школьнікаў і студэнтаў, якія навучаюцца ў Польшчы. Адзін з бацькоў непаўналетняга навучэнца займеў права прыйсці разам з ім у візавы цэнтр без папярэдняй рэгістрацыі. Таксама кампанія VFS Global увяла асобную рэгістрацыю для людзей старэй за 60 гадоў, якія ездзяць у Польшчу да дзяцей і ўнукаў. Перыяд, калі не да законаў, працягваецца ў Беларусі. Віну завочна абвінавачваемага прызнаў яго адвакат. Гарадзенскі абласны суд прыгаварыў выконваючага абавязкі старшыні партыі БНФ Вадзіма Саранчукова да 4 гадоў калоніі і 24 тысяч рублёў штрафу. Суд палічыў, што палітычны актывіст вінаваты ў паўторным садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Аказалася, што адвакат Роман Гушчын, які як бы прадстаўляў інтарэсы Саранчукова ў судзе, ад яго імя прызнаў віну ў поўным аб'ёме, напісаў кіраўнік БНФ у Фейсбуку, назваўшы Гушчына цуда-адвакатам. Згодна артыкулу 48 крымінальна-працэсуальнага кодекса, абаронца не мае права прызнаць свайго падабароннага датычным да грамадска небяспечных дзеянняў і вінаватым у здзяйсненні злачынства насуперак яго пазіцыі. Каля 4000 аўтамабіляў з ЗША, якія набылі грамадзяне Беларусі, скапіліся ў парту Клайпеды. Прычынай сталі санкцыі. Раней Літва зменіла правілы транзіта для такога транспарта. Варта азначыць, што простой машыны на платнай стаянцы ў суткі абыходзіцца ад 5 до 20 еўра. Пра гэта паведамляе беларускае тэлебачанне. Некаторым аўтаўладальнікам прыходзіцца адпраўляць машыну ў іншы порт, напрыклад, у Турцыю, і адтуль яе ўжо вывозіць. Дадатковыя выдаткі на лагістыку могуць дасягаць 3-8 тысяч долараў. 4 чэрвеня гэтага года мытня Літвы патрабуе пашыраны пералік дакументаў для аўто, экспартуемых, рээкспартуемых або тых, якія перавозяцца транзітам. Напрыклад, рээкспарт або транзіт легкавіка ў Беларусь магчымы толькі уласнікам. Таксама трэба прадастаўляць абавязацельствы экспарцёра і атрымальніка аўто аб тым, што тавар не прызначаны для расійскага рынку. У новы навучальны год з новымі сілавымі ведамі. Міністэрства адукацыі абнавіла факультатыў «Гатовы радзіме служыць» для старшакласнікаў. Раней курс ахопліваў асновы вайсковай справы, зараз дзецям будуць прышчапляць навыкі сілавікоў. Навучанне будзе складацца з некалькіх блокаў.
Нацыянальная бяспека дзяржавы, абарона айчыны, доўг і абавязак грамадзяніна. Вайсковая справа, будучы абаронца правапарадку, будучы следчы, будучы памежнік, будучы мытнік і будучы ратавальнік. Модуль «Будучы следчы» уключае асваенне прыёмаў допыту, вочнай стаўкі, апазнання, агляду месца здарэння, ператрусу. Школьнікаў пазнаёмяць з прынцыпамі і падставамі ўжывання фізічнай сілы супрацоўнікамі следчага камітэту пры выкананні службовых абавязкаў. Практычныя заняткі будуць праводзіцца ў форме дзелавых гульняў. Праграма разлічана на вучняў 10 і 11 класаў. На паралімпійскіх гульнях у Парыжы у фінальным заплыве на дыстанцыі 400 метраў вольным стылем паралімпіец з Беларусі, які выступае пад нейтральным сцягам Ігар Бокі, фінішаваў першым. Гэта ўжо трэцяя ўзнагарода для Бокага на гульнях у Парыжы. Раней ён выйграў золата на дыстанцыі 100 метраў батэрфляем і на спіне. Ігар Бокі – 16-разовы паралімпійскі чэмпіён. Ураджэнец Бабруйску ў Парыжы выступае ў 5 дысцыплінах плавання сярод спартсменаў з парушэннем зроку. Плывец – падпісант ліста ў падтрымку беларускага дыктатара ў 2020 годзе. Нагадаю, што за саўдзелу рэжыму Лукашэнкі ў расійскай агрэсіі супраць Украіны беларускім атлетам дазволена выступаць толькі ў нейтральным статусе. Агулам на спаборніцтвы дапусцілі 8 беларусаў. Яны бяруць удзел у 2 відах спорту. 6 у плаванні, 2 у лёгкай атлетыцы. У раёне вёскі Цыкуны Гомельскай вобласці разгарэўся скандал. Дачнікам фактычна забараняюць падыходзіць да возера, якое спрабуюць перадаць у арэнду. У жніўні ў дачнікаў адбылася сустрэча з прадстаўнікамі мясцовых уладаў, ведомстваў і арандатарамі вадаёма, дзе яны патрабавалі адказаў на пытанні адносна захавання возера для агульнага карыстання. Десяткі людзей выстраіліся ўздоўж берага возера і скандавалі «Не арэндзе». За іх дзеяннямі назіралі міліцыянты, але абышлося без затрыманняў. Хоць да кожнага, хто падыходзіў да возера, выклікаўся нарад міліцыі. В течение какого времени мы получим? 3 года прошло. Спасем озеро Цикуны. Нет аренде. Каб супрацьстаяць абмежаванням, якія ўзнікаюць пасля арэнды вадаёма, дачнікі сабралі ўжо каля 600 подпісаў. Гісторыя данага канфлікта пачалася ў лістападзе 2021 года, калі людзі даведаліся, што возера плануюць прыстасаваць для аказання кампаніяй Grand Place платных паслуг для так званага рэкрэацыйнага рыбалоўства. Падчас грамадскага абмеркавання праекта большасць яго удзельнікаў выказаліся супраць такіх змен. Аднак у першай палове сёлетняга жніўня стала вядома, што Grand Place пачала працы па ачыстцы берагавой лініі возера. Надзвычайнае здарэнне адбылося на выходных з аўтамабілем Рено на паркоўцы па вуліцы Сацыялістычнай у Бабруйску. На шчасце, абышлося без ахвяр і пацярпелых. Момант, калі машына сыходзіць пад зямлю, трапіў на камеры відэаназірання. Там бачна, што спачатку пад зямлю сышло левае пярэдняе кола. Усе, хто быў у салоне, пакінулі аўто. Спачатку машыну спрабавалі выцягнуць з дапамогай другога аўтамабіля, але спроба не ўдалася. Под землю ушла машина Рено. Очевидцы говорят, что сперва автомобиль провалился одним колесом, но при попытке вытащить его машина целиком ушла под землю. К счастью, пострадавших нет. Потым аўтамабіль быў выцягнуты з-пад зямлі пад'ёмным кранам. Пра прычыны здарэння пакуль невядома, але ёсць дагадка, што грунт прасеў праз аварыйныя сітуацыі на падземных інжынерных камунікацыях. Дарэчы, у Бабруйску ўжо здаралася падобнае на вуліцах Леніна і Гогаля. У дачным пасёлку Хімік пад Магілёвам каля 20 дзяцей шпіталізаваныя па падазрэнні ў заражэнні шаленствам. 20 дзяцей шпіталізавана і працягваюць паступаць. Абласная дзіцячая ўжо расоўвае дзяцей па розных аддзяленнях, распавяла тэлеграм-каналу «Беларусь замкадам» жыхарка пасёлка. Мясцовыя жыхары гэта звязваюць з тым, што дзеці гулялі са шчанюкамі бяздомнага сабакі, які аказаўся хворы на шаленства.
Дарэчы, людзі неаднаразова звярталі ўвагу мясцовых уладаў на праблему своечасовай уборкі смецця і бяздомных жывёл. І закончым выпуск школьнай тэмай. Да новага навучальнага года для старшакласнікаў абнавілі падручнікі па гісторыі Беларусі. У навучальны дапаможнік «Гісторыя Беларусі» у кантэксце сусветнай гісторыі дадалі у тым ліку і найноўшы час. Пра гэта ў эфіры АНТ распавёў міністр адукацыі Андрэй Іванец. Падзеі 2020 года названы дзяржаўным пераваротам. В 11 классе будут изучать тоже новый учебный предмет и уже по новому учебнику для 11 классов. И там как раз-таки будет в том числе и новейшее время. Мы обязательно там отразим события, они уже нашли там свое отражение 2020 года со всеми оценками, почему и кто хотел совершить те или иные, прямым словом назовем так, государственный переворот. Акрамя гэтага, у кнігу дадалі інфармацыю аб усебеларускім народным сходзе і адзіным дні галасавання. Гэта усе навіны на сёння. Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашы выпускі лайкамі і каментарамі. Да пабачэння!